Добрый вечер, шановные глядачи. С вами Александр Кнырович и «Атмосфера». Роман Галоўченко, наш бадзёры віцэ-прэм'ер, поставіў пад сумнеў самую ідэю беларускага электрамабіля. Нягледзячы на гэта, Лукашенко зацвердзіў невыканальныя параметры развіцця эканомікі на наступны 2025 год. Беларусь падае ў рэйтынгах інавацыйнасці і ратуе яе, дазваляе трымацца на плаве «Беларусь-Фильм». ТикТок и Инстаграм у Беларусі канчаткова перамаглі расійскіх аднакласнікаў ды УКонтакце, што зусім не цешыць міністра інфармацыі таварыша Маркова. І галоўная навіна тыдня – знойдзеная замена беларускаму рублю. І калі вы думаеце, што гэта кволенькі расійскі, дык вы моцна памыляецеся. Запарце гарбаты, магчыма, дадайце мёду, прыйшла да нас восень. Сядайце як наймчэй і вазьміце за нешта як наймацней. Гэта «Атмосфера», і мы гаворым пра беларускую эканоміку проста. Паехалі! Роман Галоўченко прыбыў на завод «Белджы» і быў расчараваны. Не ведаю ўжо, чаго ён чакаў там пабачыць, а пабачыў бампер. Менавіта гэтую дэталь кодаўба паказалі прэм'еру ў выглядзе нашых дасягненняў у галіне лакалізацыі ўсё яшчэ кітайскага аўтамабіля. Бампер быў пластыкавы, звычайны. І гледзячы на яго, чухаючы задуменна патыліцу, Роман Александрович сказаў даслоўна наступнае. Трэба хутчэй разгойдвацца. Гэта мегапрыярытэтная задача. Вы ж ведаеце ўсе патрабаванні прэзідэнта і нашы, адзначыў прэм'ер-міністр. І прадоўжыў. Разварушэнне ідзе вельмі павольна. Можа быць, для дырэктара прадпрыемства гэта і ўсё роўна, але для міністэрства прамысловасці гэта прыярытэтная і стратэгічная задача. І дадаў: люстэркі дзе? Чым паставіў суразмоўцаў у тупік. Відаць, беларускія люстэркі абяцалі прэм'еру даўно. Ды ўсё неяк нешта не ідзе. Не выходзіць каменная кветка ў беларускіх майстроў. І паколькі адказу так не прагучала, люстэркі не знайшліся, панесла Романа Александровича зусім уже ў антыдзяржаўную тэматыку. Ён, мабыць, дужа засмучаны бамперам, заявіў: «Я перакладаю са службовай мовы на людскую». Прыстойныя ўзоры розных неабходных кампанентаў мы, вядома, сабралі, здужалі. Але вось толькі мы не ведаем, колькі яны будуць каштаваць і ці ёсць наогул сэнсу такой вытворчасці, калі попыт будзе на пару тысяч аўтаў. Дазвольце падказаць Роману Александровичу. Не будзе. Шансаў на тое, што Беларусь зробіць нешта, акрамя пластмасавых бампераў самастойна, няма ніякіх. Гэта бізнес для кампаніяў з мільярдамі штогадовымі укладаннямі ў даследаванні і распрацоўванні. І ў Беларусі няма ні такіх грошай, ні адпаведных кампетэнцый. І цяперашні ўзровень кітайскіх кампанентаў у нібыта беларускім «Белджы» больш за 70%. Гэта кітайскі аўтамабіль. Думаю, што прэм'ер усё гэта разумее. І дату выпуску беларускага электрамабіля чарговым часам перасунулі. Цяпер на другое паўгоддзе 2025 года. Ці ўзгадае Лукашенко пра тое, што яго кормяць гэтымі казкамі ўжо 6 гадоў? Наўрад ці. Ды чаго чакаць ад «Белджы», калі адданая Качанова ўсё ніяк не выпусціць беларускі ровар? Ну а тут яшчэ і беларускі мабільнік на падыходзе. Гэтая замінка з люстэркамі і электрамабілямі не перашкодзіла Лукашенку зацвердзіць вельмі аптымістычныя параметры прагнозу на наступны год. Так, выдатна. Там каласуецца і красуе ўсё, чаму належыць красаваць. Ну і вядома тое, што трэба стрымліваць пад поўным кантролем. Так, напрыклад, ВУП у нас мусіць прадоўжыць ненатуральны рост з хуткасцю вышэйшай за 4%. Інфляцыя мусіць укласться ў 5%. І гэтак далей. Прагноз ніякага дачынення да рэальнасці не мае. Але нават у ім ёсць некалькі лічбаў, што выклікаюць маё шчырае здзіўленне. Не тое, каб я ў іх не верыў. Я не веру ўсяму прагнозу, цалкам. Пра тое, што рост наш, усё кажуць і апошнія дзяржаўныя статыстычныя звесткі, і нават галоўныя працаўнікі Інстытуту эканомікі Акадэміі навук. Бянтэжыць мяне залішняя шчырасць чыноўнікаў, якія гэты прагноз пісалі. 2025 год ужо не за гарамі. Адзін квартал застаўся, і ўжо цяпер мы можам прагназаваць развіццё сітуацыі ў эканоміцы. Агульны прагноз: нас чакае стагнацыя эканомікі з магчымымі непрыемнасцямі. У выглядзе, напрыклад, скачкоў курса долара, калі сённяшні крохкі баланс будзе парушаны.
У гэтым трендзе супадаюць і незалежныя эканамісты, і, як ні дзіўна, дзяржаўныя. Пра гэта мы казалі каля дошкі 2 тыдні таму. І тым не менш, гэтыя вельмі спакойныя прагнозы не задавальняюць ні Галоўчынку, ні Лукашэнку. Ім патрэбны рост усіх паказнікаў. Навошта? Ну, нібыта ж выбары на носе. Трэба ж паказаць, што мы не дэпрэсіўная адсталая эканоміка, а роўна наадварот, інавацыйны лідар. Пра гэтую інавацыйнасць крыху далей, а пакуль давайце паглядзім, якую ж казку пра белага бычка нам збіраюцца расказаць. Глядзім уважліва. Хацелі вось так? За 7-8 месяцаў паводле розных паказнікаў атрымалася вось так. Што тут незвычайнага? Ну, ВУП, ён ужо спыніўся, і згодам у прагноз мы трапляем. З экспартам горш, не дабіраем. Там таксама рост спыніўся. Не можа Расія забраць больш, а ўсялякія экзатычныя краіны гатовыя ў нас купляць толькі за наш кошт. Інфляцыя ўжо вышэйшая за 6%, і прагноз далейшага росту, за кошт чаго плануецца 5% на лета, не ясна. Ну і золатавалютныя рэзервы. Тут кожны год закладаецца, што мы нешта камусьці аддамо з іх, і кожны год наш галоўны крэдытор Расія даруе нам старыя даўгі і яшчэ крыху падсыпае. Дык што ж у гэтым нязбытным прагнозе мяне бянтэжыць? Звярніце ўвагу на суадносіны росту ВУП і росту даходаў. Планавалася, што будзе тое на тое, экстэнсіўнае развіццё. Атрымалася значна горш. Рост даходаў удвая хутчэйшы, чым рост ВУП. Гэта і называецца перагрэў, якого, як сцвярджае Галоўчынка, у нас няма, які нам, маўляў, не пагражае. Кажа Галоўчынка, і тым не менш, у плане наступны год яго рост даходаў чамусьці меншы за рост эканомікі. Не хоча ён чамусьці працягу пустога разгону заробкаў. А чаго гэта, Роман Александрович? Проста таму, што ўсё ён ведае, ўсё разумее. І вось гэтае спалучэнне недасяжнае. Таму што вось тут рост менавіта за кошт разгону раздробнага гандлю, які здарыўся праз пусты рост заробкаў. Вось гэта недасяжнае ў прынцыпе, ну калі не заняцца рэформамі, вядома. Ну і другое, у нас цяпер імпарт складае 3,6 мільярда долараў на месяц. А значыць, вось гэты ўзровень ЗВР, ён крытычна нізкі. Ён будзе меншы за 2 месяца імпарту. Паводле правілаў для ўстойлівасці мусіць быць прынамсі 3. Інакш мы жывем без запасаў. І першы ж ветрык разбурыць гэты картачны домік. А ветрык ужо падзьмуў з Расіі. Звярніце ўвагу на рух долара. Да і Саудаўская Аравія, куды чамусь вельмі просіцца Лукашенка, раптам пачала пагражаць у тым ліку і Расіі, што збіраецца абрынуць цэн на нафту ніжэй за $50. А гэта бяда для расійскага бюджэту. А значыць і для нас. І тым не менш, вось такі прагноз. І гэта яны паспрабуюць прадаць перад выбарамі як план. Вось толькі няма там плану, а ёсць нічым не абрунтаванае жаданне. І не болей. Вернемся да навінаў. Выпуск інавацыйнай прадукцыі ў Беларусі расце. Ну, гэта калі верыць профільным чыноўнікам. 22% у 23 годзе, сцвярджае Роман Галоўчынка. Бойцеся, Эйплы, Соні і Мерседесы, і Майкрасофты таксама. Беларусы ідуць. Праўда, чамусьці яны не баяцца. І падазрона ставіцца да нашых інавацыйных поспехаў. Так, у чарговым рэйтынгу інавацыйнасці Беларусь працягнула падзенне. Нашае месца цяпер 85. 5 гадоў таму было 64. І цягне нас уніз такі кампанент, як інстытут. Бізнесовае, прававое і палітычнае асяроддзе. Тут мы на перадапошнім 132 месцы. Но тое, здавалася б, заходнікі, што з іх узяць. Але і расійцы, найвышэйшая школа эканомікі, складаючы рэйтынг інавацыйнасці гарадоў, засунула Мінск бліжэй да 4-й сотні, да Іркуцку і Каракасу. Пры гэтым варожая Вільня на 57, а Варшава на 38 месцы. Сябры называюцца. Калі уважліва чытацца ў расійскі рэйтынг, разумееш, што ўсё было б значна горш, калі б не Беларусь фільм. Так адзначана, вытворца высокарэйтынгавых фільмаў, паводле версіі вядомага рэсурса AMDB. Я туды зазірнуў, і лепей бы я гэтага не рабіў. Рэйтынг вышэйшы за 8 маюць усяго 2 творы.
российский сериал «Мамочки» и фильм «Карані» 24 года. Вы нічога не чулі пра другі? Яно і ясна, чаму не чулі. На кінопошуку ён адзначаны як фільм вытворчасці Казахстану, што ніякага дачынення да Беларусі не мае. Вось такая дзіўная інавацыйнасць атрымліваецца. Але рушым далей. Галоўная сацыяльная сетка ў Беларусі – TikTok. Менавіта пра гэта сведчаць звесткі даследавання ў Under Digital. Карыстальнікамі інтэрнэту ёсць больш за 8 мільёнаў беларусаў, пры гэтым TikTok выбіраюць 5,3 мільёны. Instagram 3,9 мільёна, далей з вялікім атрывам ідуць расійскія УКонтакце і Аднакласнікі 1,7 і 1,8 мільёна. А Facebook – усё, толькі 700 тысячаў. Каментуючы гэта, міністр інфармацыі Марат Маркаў заявіў, што ён цвяроза ацэньвае цяперашні медыапалітычны ландшафт. І далей пачаў разважаць пра тое, колькі тысяч рэсурсаў ім давялося прызнаць экстрэмісцкімі пасля 2020 года, колькі сотні журналістаў, якія казалі праўду, пазбавіць працы. Але яны справіліся і цяпер упэўнена ідуць наперад. Праўда, упэўненасці сваёй таварыш Маркаў лічбамі не пацвердзіў. Ну, я зноў магу дапамагчы. Дзяржаўнае тэлебачанне глядзяць крыху больш за 60% беларусаў, але толькі 14% з іх выбіраюць інфармацыйныя праграмы, ці менш за 1 мільён беларусаў. І гэта пераважна расійскія навіны. І наша традыцыйная рубрика «Качанова». У ёй сёння акадэмік-сакратар аддзялення фізічна-тэхналагічных навук Нацыянальнай акадэміі навук Сергей Шчарбакоў. Вось умеюць акадэмікі ствараць інфармацыйныя нагоды. Сергей прапанаваў уладкаваць усе праблемы Беларусі праз увядзенне электарарубля. Так, вам не падалося. Электарарубель – гэта нашая будучыня. Дазвольце цытату. У размове пра ўстойлівае развіццё, як мне здаецца, трэба арыентавацца на тое, што энергія, электраэнергія – гэта кроў нашай эканомікі. Не долар, не рубель, не біткоін, а менавіта электарарубель. Тое, што мусіць сустракаць нас у будучыні, як абгрунтаваны і абсалютна сапраўдны сродак аплаты. На мой погляд, цалкам рэальна, што аднойчы кілават-гадзіна стане сродкам разліку. І для нас гэта не дрэнна, паколькі дазволіць пазбегчы нюансаў і ўзрушэнняў, што атачаюць нас сёння. Эх, зажывіў! Быць аптымістычным мне перашкаджаюць дзве акалічнасці. Па-першае, аднойчы Мадуро ў Венесуэле паспрабаваў увесці крыптавалюту Петра, забяспечаную нафтай. Але не атрымалася. Чаму? І тут у нас ёсць другая акалічнасць. Такія кіраўнікі, як у Беларусі ці Венесуэле, вельмі любяць друкаваць грошы. А ўвядзенне вось такога забяспечанага, што рубля, што балівара, прадугледжвае, што раздаваць пустыя грошы не атрымаецца. Проста таму, што ні здабычы нафты, ні вытворчасці электраэнергіі такімі тэмпамі нарошчваць немагчыма. І хацелася б паверыць, што Сергей Шчарбакоў пераканае Лукашэнку больш не друкаваць пустых грошай. Але нешта я сумнеюся. А ідэі шчыра шкада. Электарарубель. Пагадзіцеся, прыгожа. Эстэтычна. Вы хацелі б пабачыць Лукашэнку ў газе? Я? Так. Гэты чалавек учыніў дастатковую колькасць злачынстваў супраць беларускага народу. І ён мусіць за іх адказаць. Аднак надзеі на такое развіццё падзеяў вельмі няшмат. Дыктатары сыходзяць па-рознаму. Кагосьці падвешваюць за ногі, хтосьці глытае атруту і памірае ў бункер. Але часцей яны ўсё ж паміраюць ва ўласным ложку. Як не сумна гэта ўсведамляць. На мінулым тыдні Літва перадала справу супраць Лукашэнкі ў міжнародны крымінальны суд. Яго абвінавачваюць у злачынствах супраць чалавечнасці. Іх дакладны спіс вызначаны рымскім статутам. Гэта забойствы, катаванне, пераследы, у тым ліку паводле палітычных матываў. Усё гэта здзейсніў Лукашэнка. Але ёсць тут юрыдычная закавыка. Усё гэта адбывалася на тэрыторыі Беларусі, а наша краіна не падпісала рымскага статуту. І значыць, пракуроры ў Гаазе не маглі б прыняць такой справы да разгляду. Але перспектыва ёсць. Штука ў тым, што Літва, як і Польша, сутыкнуліся з наступствамі масавага выезду беларусаў, якіх рэжым пераследаваў з палітычных прычын.
І наступствы гэтыя былі ўжо на тэрыторыі краінаў, што падпісалі рымскі статут. А гэта значыць, можна спрабаваць прыцягнуць у якасці абвінавачанага Лукашэнку менавіта паводле гэткага пункту. Я не юрыст, мне незразумелая перспектыва гэтай справы. Але я перакананы, што нават просты распаўсюд такога запыту у той момант, калі рэжым узмоцнена просіць ад краінаў захаду перагарнуць старонку, забыцца пра ягоныя злачынствы. Такі распаўсюд штука правільная, патрэбна. Злачынец мусіць ведаць, што ён злачынец, і што ягонае прыцягненне да адказнасці пытанне толькі часу. Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Кнырович. Убачымся праз тыдзень.